Дзень добры, панове! Вёска Вялікая Сваротва. А знаходзіцца гэтая вёска у Баранавічскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, адкуль паходзіць такая назова Сваротва? Ну, версій шмат. Мне падабаецца вось гэтае, што назова паходзіць ад імя язычаскага бога Сварога. Да Перуна, вось, пакуль Перун стаў галоўным богам, Сварог быў самы галоўны бог. Ён быў бацькам богам, ён быў богам неба і зямлі, богам сонца і агню. Дык вось месца, кажу, дзе служылі богу Сварогу, называлі Сварота, а людзей, якія служылі, называлі сваротамі. Дык, можа, адсюль пайшла гэта назова Вялікая Сваротва. Бог яго ведае. Давайте заглянем у гэтую таямнічую мясціну. Кукавала зяўзюлячка в садочку, прихиливши головочку к листочку. За листочком зяўзюлячки не видно за народом голосочка, не чутно. Ці ж я тебе, моя мамка, не к душе, что ты меня отдаешь, не взроши. Ті ж я тебе кашулячкой не прала, те я тебе постелячкой не слала. Прала кашулячку миленько, слала постелячку м'якенько. Прала кашулячку в каморы. Нашы продкі паважаныя лічылі, што вось бог Сварог гэта быў такі ваяўнічы дух, які даваў мужнасць і сілу. І атрыбуты ў яго былі, гэта значыцца конь, дзіда і вялізны дзік, які выходзіць з мора. І вось нашы продкі лічылі, што гэта менавіта пры Сварогу людзі пачалі каваць жалеза, што гэта пры яго ўладзе з неба упалі на зямлю гэтыя клешчы, і людзі пачалі каваць зброю. І хто яго ведае, панове, можа, гэта менавіта вось тут, на гэтай гары ў Сваротве, і стаяла тая таямнічая кузня, дзе кавалі мячы асілкам. Сваротва, паважанае панства, месца вельмі старажытнае, і ў летапісы патрапіла не ў 19 стагоддзі, і нават не ў 17, а яшчэ аж у 15. Во, і ў 15 стагоддзі ўжо патрапіла ў летапісы, і не проста вёсачка, а як двор Сваротва, са сваротаўскай воласцю, і належаў тады гэты двор Сваротва шляхцічам Хребтовічам. А ў 1498 годзе, паважаныя, наш вялікі князь Казімір Ягелончык за нейкі там паслугі перад айчыны бярэ і вось гэты двор Сваротва дурыць Алехне да Вайновічу, сказаўшы, што у Хребтовічаў і так зямлі хапае. Ну, а хто, паважанае панства, тут уладары ў 17 стагоддзі, тут я вам не скажу, аб гэтым знае толькі, мусіць, пан Бог. Ну, можа, з архівістаў хто яшчэ што-небудзь ведае, а можа, і тыя не ведаюць. А вось на пачатку 18 стагоддзя, ў 1716 годзе Сваротва трапляе ў рукі шляхцічаў юдзіцкіх. Дык вось са шляхцічаў юдзійскіх, паважаны, вось Сваротва з усім гэтым добром належала гэтаму маршалку рэчскага павета Антонію Юдзіцкаму. Ну, а пасля перайшла да яго на сына, да Міхала Юдзіцкага, які таксама быў не апошнім чалавекам у вялікім княстве літоўскім. Ён быў маршалак трыбунала літоўскага, а яшчэ быў кашталян мінскі. Сваротва месца было вельмі хорошае, добротнае, і таму юдзіцкія яго нікому не прадавалі,
памяталі, а яно пераходзіла выключна па мужчынскай лініі. І ў 1765 годзе Сваротва належала ўжо сыну Міхала Яну Юдзіцкаму. А Ян, вось, ён быў жанаты на гэтай Софіі Уняхоўскай. Во. І вось жылі яны добра з Софіяй і кахалі адзін аднаго, але дзетак у іх, панове, не знайшлося. Адным словам, патомства яны не пакінулі. І таму Свароту ён перапісаў на сваю родную сястру Барбару, якая была замужам за Казімірам Тызенгаузам. Ну, у Казіміра Тызенгауза, паважаны, у яго было, кажу, шмат маёнткаў, шмат зямлі, таму он Сваротвай гэта не даражыў. І ўзяў я і прадаў. А набыў Сваротву, значыцца, у Тызенгауза Якуб Незабытоўскі. Ну, а Якубу Незабытоўскаму Сваротва прыйшлася даспадобы. І ён пачынае тут рабіць усё так, каб аб Незабытоўскіх ніколі тут ніхто не забываўся. Ён разам са сваёй жонкай Францішкай з роду, гэтых з роду Кунцевічаў, як тыя буслы пачынаюць віць тут радавое гняздо. На самым пачатку 19 стагоддзя, якраз вось тут, на гэтым месцы, на самым высокім месцы Сваротвы, на беразе рэчкі Сваротва, Незабытоўскі будуюць сабе шыкоўны палац, двухпавярховы, з калонамі. Ну, а каб іхня Сваротва была падобная крышку да сталіцы, то гэты палац яны будуюць нападобе каралеўскага, таго, што ў варшаўскіх лазенках. Ну, правда, не такія вялізныя, як у караля, дзе ж тут за каралём угонішся, ну, але таксама вельмі прыгожы. І нават захаваліся фотаздымкі 30-х гадоў. Правда, фотаздымак не надта ўдалы, але ўсё ж такі лепш, чым нічога. І выглядаў той палац вось так. А по боках палаца, паважанае панство, стаялі два флігелі. Ну, флігелі, гэта перакладаецца крыло. Флігелі, звычайна, альбо прыбудоўвалі да дома, да палаца, вось, альбо яны стаялі асобна па баках, вось, уваходзілі ў комплекс гэты ўвесь. Дык вось тут у Сваротве флігелі стаялі асобна ад палаца, побач з палацам. Яны былі двухпавярховыя, значыцца, і мелі форму квадрата. І вось там у правым флігелі, там жыла прыслуга, там была кухня, там была пякарня, а вось тут, у гэтым левым флігелі, тут, паважаныя, была бібліятэка. Тут была бібліятэка і захоўваліся творы мастацтва. І быў гатэль. Ну, ад правага флігеля нічога не засталося, а ад левага засталіся вось гэтыя вось валуны, яшчэ некалькі камянёў тут ад гэтага флігеля засталося. Ён згарэў падчас Першай сусветнай вайны разам з бібліятэкай і разам з творамі мастацтва. І зусім магчыма, паважанае панство, што гэта менавіта тут, у гэтым флігелі, спыняўся калісьці наш знакаміты беларускі мастак Напалеон Орда. Ён намаляваў сядзібу Незабытоўскіх, і дзякуючы яму мы вось з вамі можам заглянуць праз стагоддзі ў мінулае і ўбачыць, як выглядала сядзіба Незабытоўскіх у тыя далёкія-далёкія часы. Вельмі шмат, паважанае панство, цікавых будынін вось тут было у Незабытоўскіх, у Сваротве. Вось тут на самом ускрайку была такая цікавая будыніна, она была даўжынёй 200 метраў. Значыцца, там была галубятня, стайня, кароўнік, была сталярная майстроўня, а пасярод была лядоўня. А над лядоўняй узвышалася вежа, вельмі ж прыгожая, кажуць, яна была. Вось захаваліся, дарэчы, фотаздымкі вось той вежы, вось так яна выглядала.
А на вежы гэтай быў гадзіннік калісьці. Ну і вось той гадзіннік быў збоем. І калі гадзіннік пачынаў біць, то, кажуць, чутно было аж у Баранавічах. Так што тут усё было па раскладзе, ніхто нікуды не спазняўся. Але на вялікі жаль, гадзіннік той свой час адбіў, і ад яго тут нічога не засталося. Толькі дзе-нідзе стаяць вось яшчэ такія рэшткі. А вось тут, паважаны, праз гэту рэчачку Сваротва, значыцца, ляжаў масточак. І гэты масточак, ён яшчэ выконваў такую функцыю аглядальнай пляцовачкі. Вось на масточак тут узыходзіла панства, каб палюбавацца сядзібай, каб палюбавацца вось гэтай вежай з гадзіннікам, палацам, кветнікамі, рознымі даляглядамі. Ну, на вялікі жаль, зараз мала ёсць тут чым палюбавацца. Ну і масточка зараз гэтага не мае. І толькі вось рэчачка Сваротва, яна вось бяжыць, і пакуль яшчэ мароз не скаваў яе лёдам, вось сваімі хвалямі нешта шапоча і шапоча вось старому парку і валунам. Вы уже карыстаецеся, панове, бонусамі ад МТС? Не? Тады вам трэба хуценька падключыцца да праграмы МТС бонусы. Паболей размаўляць на сваім мабільным тэлефоне МТС і карыстацца бонусамі ад МТС. Вось тут, паважанае панство, на самом ускрайку парка стаяла каплічка. І ў гэтай каплічцы Незабытоўскія і наступныя гаспадары маліліся Богу, і ў сутарэннях гэтай каплічкі хавалі сваіх памерлых. І гэта каплічка яшчэ стаяла пасля вайны. Ну, але калі вось сюды прыйшлі саветы, значыцца, бальшавікі, то яны ўсё панска аб'явілі народным. І народ тады разабраў і палац Незабытоўскіх сабе на патрэбы, і ён разабраў і гэтую каплічку. Адзіна, што вось яны не кранулі, у адрозненні ад іншых мясцін, гэта сутарэнне вось гэтай каплічкі. Яны не даставалі вось труны памерлых сваіх уладароў, каб разрабаваць іх. І вось гэтыя труны з уладарамі Сваротвы тут знаходзяцца і па сённяшні дзень. І было б добра, калі б на месцы гэтай каплічкі вось тут быў пастаўлены крыж.
Падчас Першай сусветнай вайны вось тут у Сваротве стаялі немцы. Ну і сваіх загінуўшых немцы хавалі якраз побач з панскай каплічкай. А пазней на брацкай нямецкай магіле яны паставілі вось гэты помнік. І гэты помнік вось неаднойчы спрабавалі разбіць, знішчыць, але немцы настолькі дабротна яго склалі, што ён вось напаўразбураны дайшоў да нашых дзён. І вось я спадзяюся, што можа хутка ўжо прыйдуць тыя часы, калі перастануць вось знішчаць помнікі гісторыі. Гэтыя мясціны, паважанае панства, яны шанаваліся здаўна хрысціянамі і язычнікамі. Памятаеце, я казаў пра бога Сварога. Дык вось капішча вось тут у Сваротве было аж да сярэдзіны 18 стагоддзя. Да сярэдзіны 18 стагоддзя ў Сваротву на капішча маліцца хадзілі людзі. І расказваюць, што капішча вось тут у Сваротве, яно мела форму раўнабедранага трохкутніка. Ну, трохкутнае такое капішча было. І да гэтага трохкутнага капішча вялі 3 шляхі. А ў цэнтры капішча, паважаныя, рос велічэзны дуб, а пад дубам ляжаў валун, камлыга. І з гэтага валуна бруілася крынічка. Вось і на валуну гарэў вечны агонь, зніч. І вось побач яшчэ стаяла бажніца трохаблічнага бога. Тут стаяў бог з 3 лікамі. І гэты бог глядзеў на 3 розныя бакі, на 3 шляхі. На гэтае капішча да гэтага трохаблічнага бога маліцца людзі хадзілі з усіх куткоў. І вось калі на нашай зямлі амаль паўсюдна ўжо было хрысціянства, то ў 1747 годзе скарбавы пісар Вялікага княства Літоўска Мікола Аўсяны на гэтым трохкутным капішчы будуе хрысціянскі храм. І вось пры гэтым ён цалкам захаваў вернасць гэтай магічнай лічбе 3. Вось таму, што лічбу 3 вось гэтую шанавалі як язычнікі, так і хрысціяне. Святая Троіца. І вось менавіта ў гонар Святой Троіцы і быў асвечаны гэты храм. Храм быў пабудаваны з дрэва, і ён меў форму, так як і капішча раўнабедранага трохкутніка. У ім было ўсяго такі 3 сцяны, было 3 ўваходы, і на кожнай сцяне было па 3 акны. А на даху пасярэдзіне была адна вялізная вежа, а па кутах было 3 вежачкі, якія глядзелі ў 3 розныя бакі, як трохаблічны гэты бог. Ну і вось яшчэ расказваюць, што ў сярэдзіне быў вельмі прыгожы трохкутны алтар. Ён здзіўляў усіх вельмі сваёй вось разьбою і пазалотаю, а на сценах у царкве віселі абразы 12 апосталаў. Але падчас вайны 1812 года, паважанае панства, гэта ўся прыгажосць згарэла. І вось шляхцічы незабытоўскія, якія шанавалі памяць продкаў, яны вырашаюць храм аднавіць. І ў 1823 годзе Сваротва належала такому Міколе Незабытоўскаму. Ён раней ваяваў у войску Аўгуста II Вялікага і, пайшоўшы ў адстаўку, прыехаў у Сваротву. Мікола Незабытоўскі, ён быў масон. І таму вырашыў царкву гэтую храм будаваць не па царкоўных канонах, а ставіць яго такім, як ён быў колісь, пры дзядах, як і першае свяцілішча, трохкутнае, але ўжо пабудаваць не з дрэва, а з валуноў. Мікола Незабытоўскі храм будуе з бутавага каменю. Таўшчыня сцен тут па метру, паважаныя. І вось ён адбудаваў яе такую ж, як і тая была старая царква, з 3 сцен, і ў кожнай сцяне асобны ўваход з 3 бакоў. І расказваюць, што праз гэтыя вось дзверы з 3 бакоў уваходзілі 3 канфесіі. Гэта каталікі, уніяты і праваслаўныя, каб разам у гэтай царкве памаліцца Богу. І вось
Княжабытоўскай гэтай царкве надалі 90 дзесяцін зямлі. У гэтай царквы было прыхажан 2000. Слава аб гэтай царкве ішла далёка за межы Беларусі. І старажылы расказваюць, што памаліцца вось сюды, ў гэтую трохкутную царкву, прыходзілі людзі аж з Уралу. Падчас першай сусветнай вайны, паважаныя, вось гэта царква была пашкоджаная, трохкутная, але за польскім часам яе цалкам аднавілі. А падчас другой сусветнай вайны, калі наша тэрыторыя была акупіравана немцамі, то партызаны, каб немцы вось не ўвайшлі ў гэту царкву, узялі і падпалілі яе, і яна згарэла, і ад яе засталіся толькі таўшчэзныя сцены. Саветамі гэтыя таўшчэзныя сцены стаялі і нікога не цікавілі. І толькі вось на пачатку 21 стагоддзя 80-гадовы святар Георгій Сапун звярнуўся вось у сродкі масавай інфармацыі з такой прамовай, што вось вёскі выміраюць, вясковы люд выязджае ў горад, а гэта менавіта вясковы люд заўсёды быў носьбітам вялікай хрысціянскай маралі, носьбітам мовы роднай беларускай. Гэта менавіта вясковы люд даў самародкаў у мастацтва, у навуку, у іншыя галіны чалавечай дзейнасці. А зараз усе ў горад. Дык няхай жа вось адбудова гэтага трохкутнага храма стане умацаваннем вёскі. І на гэты зварот адгукнуліся добрыя людзі, і храм адбудавалі наноў. І аналагаў вось гэтаму храму нямае. Я, конечно, не скажу за ўвесь свет, але кажу, што вось на ўсю Еўропу такі трохкутны храм толькі адзіны. І ён вось тут, на Беларусі, у вёсцы Вялікая Свародва. Шляхтычы Княжабытоўскай, якія пабудавалі тут мураваную трохкутную царкву, пражылі ў Свародве да пачатку 20-го стагоддзя. І вось гэта менавіта яны пасадзілі вось гэтую дубовую алею, якая вяла якраз да іхняй сядзібы. І па гэтай алеі яны вось уязджалі ў свой маёнтак. Ну, а апошнімі ўладарамі Свародвы, хто ездзіў коньмі па гэтай алеі, гэта былі шляхтычы грудзінскія. Тут узгадваюць такую пані Грудзінскую і пра яе узгадваюць вельмі добрым, хорошым словам. Кажуць, што гэта менавіта яна пабудавала ў Свародве школку, каб дзеткі тут усе былі граматныя. Яна дапамагала
і бедным, і убогім, і сіротам. Хто б, кажуть, не падышоў да пані Грудзінскай, яна нікому ні ў чым не адказвала. І вось па гэтай алеі, кажуць, калі хлапец з дзяўчынай збіраліся брацца шлюбам, то яны ішлі да сядзібы пані Грудзінскай і запрашалі на вяселле. І яна ніколі не сказала, што я з вамі, сялянамі, а заўсёды ішла пагуляць на сялянскае вяселле і заўсёды прыходзіла з добрым, хорошым падарункам. Уладары Сваротвы, яны паважалі сялян, любілі свой край, не парушалі дзедавых традыцый і пакінулі пра сябе добрую тут памяць. І нішто так не ўпрыгожвае чалавека, як любоў да спадчыны. Да пабачэння!